Словосочетание «легкие Европы» слышали все, кто хоть изредка смотрит телевизор. Но мало кто знает, что находятся они на территории Столинского района. Гэта ўрывак з праграмы «Маршрут построен» телеканала «Беларусь-1». Меня зовут Оксана, мне 22 года, и я родила свою дочь Валерию в 15 лет. А гэта Оксана. Яна нарадзілася ў Столінскім раёне ў 1997 годзе, а ў 2013 стала маці. Урывак з інтэрв'ю, які вы толькі што паслухалі, Аксана давала ў 2020 годзе YouTube-каналу Тутбай. А гэта падкаст іншай гісторыі, дзе я, журналістка Дар'я Гардзейчык, размаўляю з беларусамі і беларускамі, у якіх ёсць цікавы жыццёвы досвед, і пры гэтым яны ўсе з гэтым сваім цікавым досведам у нейкі момант апынуліся ў эміграцыі. У 2020 годзе здымачная каманда Тутбай завітала ў Столін у госці да Аксаны. Цікава, што праз 2 гады у Аксаны зноў брала інтэрв'ю вядомай беларускай медыа, на гэты раз гэта быў тэлеканал «Белсат». Аксана была ўдзельніцай праграмы «Трэба пагаварыць». Я вельмі была актыўная ў сваім горадзе. Усе міліцыянты цябе знаюць не толькі ў лицо, але там хто твои бацькі, дзе ты навучалася, ўсё пра цябе ведаюць. «Трэба пагаварыць» Аксана расказвала, як яны з дачкой Лерай перажылі вымушаную эміграцыю. Спачатку з Беларусі ва ўкраіну, а потым у Польшчу. Аксана з Лерай амаль 2 гады жывуць у Варшаве, і менавіта ў гэтым горадзе мы з Аксанай сустрэліся. Як ты себе зараз ідэнтыфікуеш? Я, па-першае, маці, жанчына, была журналістка, напэўна, былая, актывістка, напэўна, былая, жанчына, якая змагаецца з дэпрэсіяй, імігрантка. Я зараз працую майстрыняй манікюра, таму што гэта адзіная праца ў Польшчы, якая прыносіць мне нейкі даход. Ва ўсіх інтэрв'ю Аксана кажа, што яна са Століна. Больш дакладна будзе сказаць, што Аксана нарадзілася ў працоўным пасёлку Рэчыца ў мікрараёне Гарынь. Гэта 6 кіламетраў ад Століна і 6 кіламетраў ад беларуска-украінскай мяжы. Дарэчы, маці і бабуля Аксаны украінкі, і маленькая Аксана часта разам з бабуляй ездзілі на іх гістарычную радзіму. Аксана ўвесь час была з бабуляй, бо маці мусіла шмат працаваць, а дзе быў бацька дзяўчынкі ў той перыяд, увогуле невядома. Усіх наведвальнікаў запрашае шчодры стол гарынскага агракамбіната на дэгустацыю. Чаго тут толькі няма. Рагу з гароднінай, ікра кабачковая і баклажанная, сатэ, соусы. Калі пагугліць пасёлак Рэчыца, то вы хутка даведаецеся, што там знаходзіцца камбінат будаўнічых матэрыялаў, кансервны завод і чыгуначная станцыя Гарынь. Чамусьці ўсе гэтыя атрыбуты асацыююцца ў мяне з дэпрэсіўным зброчным месцам з такога серыяла пра 90-е. Таму я запытваюся ў Аксаны, якім яна памятае асяроддзе, у якім вырасла. Не ведаю, у мяне было такое дзяцінства, не дзяцінства, а падрастковы ўжо ўзрост, калі мы пілі водку, хадзілі на дыскатэкі, палілі вельмі рана папіросы з дзяўчынамі, з хлопцамі, кампаніямі. Вось такое было асяроддзе. А вельмі рана гэта які ўзрост? Ось, 13-гадова першы раз на дыскатэку попала, на ДК. І мы ўжо ў гэты час пачалі там прабаваць паліць, піць піва. До 7 класа я ўвогуле была харашысткай. Вось з 8 класа ўжо я попала да іншай кампаніі, так сказаць. Да трохі старэйшых дзяўчат за мяне пачалі знаёміцца з хлопцамі. Аднак са сваім першым хлопцам Аксана пазнаёмілася не на дыскатэцы, а ў інтэрнэце праз ужо легендарны сайт УКонтакце. Яны перапісваліся, потым стэлефанаваліся, доўга размаўлялі, і малады чалавек прапанаваў сустрэцца. Спачатку Аксана вельмі нервавалася, бо ёй было ўсяго 13 год, а маладому чалавеку ўжо 18. Але сяброўкі пераканалі яе, што трэба ісці, класна будзе з ім пазнаёміцца, бо ў яго такая крутая кампанія, і ўсе разам яны змогуць файна і весела бавіць час. І я закахалася, як мне на той момант падавалася, таму што гэта першыя адносіны, дзе такі дарослы хлопец. Але яны доўга не пратрымаліся, мы пахадзілі недзе там тыдзень разам, і ён сказаў, што слухай, як бы я хлопец дарослы, вось мне патрэбныя дарослыя стасункі, як бы ты мне іх даць не можаш, і як бы ўсё. Але на гэтым стасункі не скончыліся. Малады чалавек перыядычна званіў Аксане, яны бывалі час ад часу разам, і пры гэтым ён даваў зразумець, што яны не пара. Яны проста забаўляюцца. Праз некаторы час у Аксаны і яе каханага ўсё ж пачаліся тыя самыя дарослыя стасункі, якія былі яму так патрэбныя.
Пры гэтым Аксана кажа, што ёй секс не быў патрэбны. Ёй менавіта хацелася быць побач, яна прагла ўвагі і пяшчоты чалавека, якога кахала. Аксана цяпер кажа, што праблема была ў тым, што яна адчувала сябе непатрэбнай у сям'і, бо маці выйшла замуж, нарадзіла яшчэ 4 дзяцей, малодшых братоў Аксаны, і не магла даць дзяўчыне патрэбнай увагі. Акрамя таго, Аксана ўвесь час сварылася з айчымам і з задавальненнем карысталася магчымасцю збегчы да таго хлопца, які мог даць ёй хоць крышку увагі. Я адчуваю, што ў мяне ўжо слёзы стаяць проста вось тут. Як гэта дзяўчына перажывае ў 13, 14, 15 год? У цябе былі там сяброўкі, з якімі ты магла падзяліцца ўсёй гэтай сітуацыяй? Ну, у мяне была сяброўка, аднакласніца, і яна заўсёды мне казала: «Навошта вон ты ну ты за ім бегаеш». Вось у такой абстаноўцы Аксане даводзілася неяк даваць рады са сваёй асабістай драмай. І самы драматычны паварот быў яшчэ наперадзе. Але ў тваім жыцці адбыўся нейкі пераломны момант, менавіта калі ты зацяжарыла. Цябе ўвогуле былі думкі да гэтага, што гэта тэарэтычна можа адбыцца, што ты будзеш рабіць у такой сітуацыі? У мяне насамрэч быў пераломны момент, дзесьці ў 15 гадоў. Я проста асэнсавала трохі сваё жыццё, што мы п'ем, ідзем на дыскатэку, пасля дыскатэкі дзесьці на хату, хопіць пара спыніцца. Я пачала менш з імі кантактаваць, менш кантактаваць з былым сваім, але ўсё роўна неяк мы яшчэ там хадзілі там туды-сюды, сустракались, і я разумею, што ў мяне 2 месяцы ўжо няма месячных. І я кажу пра гэта сваёй сяброўкі, яна мне кажа: гэта цяжарнасць. Я такая: не можа гэтага быць. Як гэта са мной? Не, это не можа адбывацца. Я памятаю, што я ў сябе ў дому зрабіла гэтыя 2 тэсты. Мне было вельмі страшна, я зрабіла, пакуль не было мамы. І адразу першы, другі тэст, 2 полоски. Просто я замерла, не ведала, што рабіць. Памятаю, што я паклала гэтых 2 тэста ў ваннай і проста дачакалася, пакуль мама іх знойдзе. Увечары маці Аксана прыйшла да хаты, пабачыла тыя самыя тэсты. Яна запыталася, ці Аксана цяжарная. Аксана не дала рады нічога сказаць, проста заплакала, а маці сказала, што яны мусяць паразмаўляць раніцай, і пакінула дачку ў пакоі саму. На наступны дзень Аксана чакала размова з маці і з айчымам. І яны такія, што ты збіраешся рабіць? Я маўчу, яны такія: аборт ты рабіць не будзеш. Я выдохнула. Не праз тое, што я хацела ці не хацела аборт, проста не разумела, што мяне чакае, і мне патрэбна было, каб хтосьці з дарослых вызначыў мой лёс. Памятаеце, Аксана сказала, што цяжарнасць можа адбыцца з кім заўгодна, толькі не з ёй. Ведаеце, калі раптам зацяжарыла мая блізкая сяброўка, у мяне чамусьці былі аналагічныя думкі, кшталту: гэта тое, што здараецца з іншымі, гэта не тое, што можа здарыцца з кімсьці з майго блізкага кола. І хаця логікі ў такіх думках, як вы разумееце, няшмат, але менавіта яны ў стрэсавым стане чамусьці прыходзяць да нас у галаву. Вось да пытання, што з кім заўгодна, толькі не са мной, тут шмат у каго паўстане пытанне. Вы, напэўна, карысталіся кантрацэптывамі, і таму ты думала, што гэта не з табой? Не, мы не карысталіся нічым, таму што зараз я ўсё гэта разумею. На той момант маленькая дзяўчынка, у якой няма ніякага сексуальнага досведу, у якой няма секс-асветы ў школе і ў сям'е. Мне ніхто нічога не казаў, што трэба, як трэба. Я разумела, што трэба карыстацца там нейкімі кантрацэптывамі. Але на таком узроўні зразумеласці было, што людзі карыстаюцца, напэўна, гэта патрэбна, так? І для чаго, не. Я давярала свайму партнёру. Я думала, што ён разумее, што ён робіць. Апынулася, што ён таксама не разумее, што ён робіць. Цяпер гэтаму самаму партнёру трэба было неяк паведаміць, што ён стане бацькам. Мне ніхто, канешне, ні мама, ні айчым не сказалі, але яны яму патэлефанавалі. Яны ў мяне запыталіся спачатку, ад каго дзіця. Я сказала, што я не хачу адказваць на гэтае пытанне, і яны такія: ты мусіш. Калі я прыйшла са школы, яны чакалі на майго былога. Проста гэта ж маленькае месца. Маці патэлефанавала якойсьці там сваёй знаёмай, якая патэлефанавала яшчэ нейкай знаёмай, і так яны выявілі, з кем я хадзіла. Усё. У такіх малых гарадах, дзе плёткі разлятаюцца вельмі хутка, даволі часта пра дзяўчыну, якая апынулася ў такой сітуацыі, як Аксана, пачынаюць разлятацца самыя неверагодныя чуткі. Часта пра тое, што партнёраў у яе было некалькі дзесяткаў, дзіцёнка яна ў двукосці нагуляла. Перш чым працягнуць гэтую гісторыю, я мушу сказаць: трыгер-ворнінг — згвалтаванне.
У цябе на той момант толькі адзін гэты хлопец Мне быў? было згвалтаванне ў 13 гадоў, А, таму Божа. гэта быў не першы. Боже мой. Спачатку было згвалтаванне, а потым ужо з гэтым хлопцам, ад якога ў мяне дзіцё, у мяне быў дабравольны, калі можна так назваць, дабравольны секс. Хаця, напэўна, мне не хацелася, а проста вось эмацыйна мяне да гэтага падвялі. Калі б я курыла, я б зараз выйшла пакурыць. Наколькі складана было хлопцу распавесці пра ўсё гэта? Я так разумею, ўжо бацькі распавялі, але вас жа ўсё адно чакала нейкая размова. Слухай, бацькі распавялі, але мне хацелася, каб ён прыхадзіў дадому і размаўляў з маёй маці і айчымам, і я ўвогуле не хацела, каб яго гэта краналася. Ведаеш, што я адчувала? Я адчувала, што гэта я вінная, і я яго не павінна ўмешваць у тое, што я б яго зацяжарніла. Бацькам ён сказаў, што ну, будзем нараджаць, усё. А далей яны празмаўлялі, і я пайшла яго праважаць. А ён такі задае мне пытанне: а гэта точно маё дзіцё? І тут я выпала. Аксана і бацька яе дзіцяці распісаліся, бо бацькі настойвалі, што яны мусяць ажаніцца. Яны не рабілі ніякага свята, і пасля фармальнага роспісу Аксана проста пайшла да сябе да хат, а муж да сябе. А потым будучы бацька раптам трапіў у турму. Справа ў тым, што якраз у той перыяд, калі Аксана зацяжарыла, малады чалавек нешта нарабіў са сваёй кампаніяй. Аксана нават дакладна не ведае, што там было, але праблемы з законам у іх пачаліся. І на працягу амаль усёй Аксанінай цяжарнасці хлопец быў у турме. Выйшаў ён толькі перад самымі родамі. І таму Аксане, акрамя тых цяжкасцей, з якімі звычайна сутыкаюцца цяжарныя жанчыны, давялося яшчэ і амаль у самоце змагацца з ціскам грамадскага меркавання. Мы з маці таксама хадзілі ставаць на ўлік па цяжарнасці, і гэта тоже гінекалагіня, якая мяне прымала, гэта жонка майго дырэктара школы. І мы хацелі, каб ніхто не ведаў, пакуль што. Але на наступны дзень знала ўжо ўся школа і зналі весь пасёлак і весь горад і ўсе. У класе я была такой дзяўчынай, якая магла за сябе пастаяць. І як бы да мяне былі нармальныя адносіны ў аднакласнікаў, і ў мяне да іх, і з маім класам у мяне не было праблем. Мне наадварот усе падтрымалі. Я не выходзіла на перапынкі са свайго класу. Зазвычай я там старалася больш быць у класе, не хадзіць па школе, бо я баялася, што там хтосьці штосьці будзе казаць. Вось. У сталовай я памятаю, што ў мне быў вельмі жорсткі таксікоз, і я не магла нічога есці, акрамя салёных гуркоў. І мае аднакласніцы такія там усім класам прыносілі мне свае салёныя гуркі. Гэта было вельмі міла. Настаўнікі, я толькі памятаю, што была адна сітуацыя, дзе мая класная, мяне не было, а былі дзяўчынкі, мае аднакласніцы, яна перад імі нешта пра мяне сказала. І вось яны заступілі за мяне, і яна больш нічога ў класе не казала такога кепскага. І настаўнікі да мяне больш-менш, яны адносіліся, ну, тыпу, з разуменнем нейкім. Яны мяне не булілі, яны нічога, прынамсі, мне ў вочы, ў твар не казалі. І нават я магла на некаторыя ўрокі не хадзіць, там гісторык, які мог там мяне адпусціць з урокаў, калі я была бледная, зялёная, сидзела бы, мне было вельмі кепска. Гледзячы на тое, што, як кажа Аксана, большасць настаўніц і настаўнікаў ставіліся да яе з разуменнем, у мяне ўсё адно ёсць абурэнне датычна той лекаркі, якая распавяла пра цяжарнасць Аксаны. Таму што праз гэта дзяўчына так ці інакш сталкнулася з булінгам з боку, як гэта назваць, аднасельчан, ну вы зразумелі. І як кажа Аксана, людзі, якіх таксама складана было назваць маральнымі камертонамі, раптам пачыналі выказваць меркаванне, што яна распудзіцца такая, дзіцё гэтае нагуляла. Як Аксана рэагавала, калі дазнавалася пра чарговае выказванне якой-небудзь чарговай суседкі? Ну добра, ну хайка так кажа. Окей, ну што я зраблю зараз? У гэтым годзе, калі я зацяжарніла у нашым раёне, не ведаю, як так сталася, але я была не адзіна, і гэта, напэўна, мяне спасло, таму што ў маёй школе была яшчэ адна дзяўчынка з 11 класа, якая зацяжарніла, і ў суседняй школе таксама была якаясь дзяўчынка, і ў самым горадзе ў Століне таксама была дзяўчынка. То бок нас, ну, я была не адна, і гэта мяне спасло, бо калі б я была адна, было б горш. А так можна было пра кагосьці яшчэ пагутарыць. У 13 годзе нарадзілася шмат дзяцей у непаўналетніх дзяцей, можна так сказаць. А сапраўды, колькі дзяцей нарадзілася ў непаўнагадовых маці? Дарэчы, заўважце, што мы тут кажам толькі пра непаўнагадовых мам, а пра тат чамусьці ўвогуле гаворка не ідзе. Дык вось, дакладнай статыстыкі па Беларусі няма, але за год да таго, як дачка Аксаны з'явілася на свет, сацыялагіня Таццяна Шчурко напісала артыкул для беларускага штогодніка. Яна праводзіла наступную статыстыку. У
У Беларусі ў 2011 годзе у дзяўчыны ў ўзросце 15-19 год нарадзілася 5741 дзіцё, што, аднак, на 53,5% менш, чым у 2000 годзе. Пры гэтым у дзяўчын, якім яшчэ не было нават 15, нарадзілася ўсяго 10 дзяцей. І таксама даследчыца адзначыла, што хаця ранняе мацярынства даволі распаўсюджаная з'ява, як вы разумееце, 5741 кейс за год як-ніяк, гэтая тэма ўсё адно вельмі табуяваная. Статыстыкі мала, даследчыцы таксама гэтай з'явай не вельмі цікавяцца, а пра непаўнагадовых маці ўсё яшчэ думаюць як пра нейкіх недарэкаў, якія не дадуць рады ані самі ўладкавацца ў жыцці, ані вырасціць нармальна свайго дзіцёнка. Як бачым, пра Аксану таксама нешта падобнае думалі. Чую, што ў цябе з'явілася як быццам бы тады ў 15 год нейкая такая мудрасць кшталту. Ну, штосьці там пра мяне расказваюць, ну, няхай расказваюць, што я з гэтым зраблю. Мне падаецца, што ты стала дарослай проста вось імгненна. Я табе больш скажу, маё жыццё падзялілася до і пасля. Я нават думала, што гэтае дзіцё, якое ў мяне зараз пад сэрцам, гэта маё ўратаванне, таму што пачынаеш азірацца назад, у якіх кампаніях я тусавала, што я рабіла, як я там спачатку добра навучалась, вельмі шмат чытала кніжак, я была вельмі такая цікавая дзяўчынка, а тут раз, я як бы ўжо на ДК п'яная танцую. І ведаеш, я была заўсёды старэйшай сястрой, я гадавала ўсіх дзяцей, і ў мяне вельмі рана прачнуліся вось гэтыя матэрынскія інстынкты. Я адразу там, калі былі первыя толчкі дзіцёнка, я адчувала іх, я разумела, я ўсё як трэба было рабіла, так? Трэба піць вітаміны, я п'ю вітаміны. Таму што у мяне былі пагрозы выкідыша. Ну, я ж дзіцё малое, і, напэўна, у кожнай жанчыны, якая цяжарная там пэўны момант, калі ёсць шмат стрэсу, бываюць пагрозы выкідыша. Вось, я ляжала ў лікарні, я вельмі злякалася, што штосьці будзе не так з маім дзіцёнкам. Калі я ўвогуле ўзнала, што гэта будзе дзяўчынка, я была на 7-м небе ад шчасця, то бок, што мне будзе дачка. Класна, што вось, я буду яшчэ маладая, у мяне будзе такая вось дачка. Калі я там стану старэйшай, яна падрасце, і мы будзем нават сяброўкамі. Ну, мяне гэта цешыла. І ўвогуле асэнсаванне такое, яно, пакуль была цяжарнасць, не было такое, што тыпу я ўжо маці, але было асэнсаванне таго, што ўсё, я ўжо адказная. Я яшчэ не нарадзіла, а ўжо адказная за жыццё другога чалавека. І адказнасць Аксаны праявілася не толькі ў тым, што яна пільна выконвала ўсе рэкамендацыі, каб дзіцё нарадзілася здаровым. Яна ізноў узялася за вучобу, хаця ў яе стане гэта было даволі непроста. Падчас цяжарнасці Аксану вельмі падтрымлівалі бабуля і мама. І хаця сям'я Аксаны жыла вельмі небагата, маці рабіла ўсё магчымае для дачкі будучай унучкі. Плочвала ўсе медычныя працэдуры, набывала садавіну і вітаміны для будучай маці. І хаця падчас цяжарнасці яны часта сварыліся, Аксана вельмі ўдзячная маці за такую падтрымку. Завдзякі ёй я вынасіла здаровае дзіцё. Дарэчы, да пытання здароўя, вось лекары і лекаркі, астатні медперсанал, з якім ты сутыкалася, у іх было нейкае асаблівае стаўленне да цябе праз тое, што табе 15? Так, яны для мяне вельмі несур'ёзна адносіліся. Нейкія такія звычайныя рэчы яны мне тогда насілі, тыпу, быццам я дурная якая-то, я не разумею. У той момент, калі я нарадзіла, мне паклалі на грудь мою дачку, мне запыталіся: а ты смотри, какая у тебя красивая девочка, ты точно ее с собой заберешь? Ты точно ее нам не оставишь? Да чаго гэта? Менавіта да пытання родаў гэта таксама яшчэ адна з цяжкіх тэмаў, таму што шмат жанчын атрымліваюць траўматычны досвед падчас родаў. Як для цябе прайшоў гэты працэс, асабліва з улікам таго, што яшчэ была малая сама? Раней срока я попала ў лікарню там на 8 месяца. У мяне была пагражэнне, што я нараджу дзіцё раней, чым патрэбна. Каб пазбегнуць заўчастых родаў, Аксана 3 тыдні правяла ў шпіталі, і над ёй там рабілі ўсялякія медычныя працэдуры. У выніку яе выпісалі, але Аксана так і не данасіла дзіця і нарадзіла за 2 тыдні да тэрміну. Прычым лекары і лекаркі са столінскага роддому адмовіліся прымаць роды Аксаны. Маўляў, яна занадта маладая, і калі нешта пойдзе не так, то ў іх няма адмысловага абсталявання. Карацей, Аксану адвезлі ў пінскі роддом. А цяпер трыгер-ворнінг, акушэрскі гвалт. Вось, мяне заставіла там, хто за мной ездзіў, мама, напэўна. Яна мяне заставіла там у роддоме, якби, і паехала. Я сижу зляканая, што рабіць не ведаю. Але поўная сіл, што, ну, як бы, ўсё, хутка гэта ўсё скончыцца. Я была вельмі вялікая. Мне быў такі вялікі жывот, і, як бы, мне было цяжка з гэтым хадзіць, гэта было лета. Хацела хутчэй нарадзіць ужо, і, ну, колькі можна.
Мяне завялі ў предродавую палату, схваткі ёсць, але на маленькія, нічога не адчуваю, я там палежала, пасидзела, тэлефон у мяне забралі. Мне нельга было нікому тэлефанаваць, просто забіраюць твои рэчы, і ты як бы лежыш у пакою, а пакой вялікі, і там нікога няма. Вось, потым мяне карацей пазваў лекар, а глядзець мяне ён мне пракалол воды. Боже. Чаму я так адрэагавала? Таму што працэдуру, якую апісвае Аксана, называюць пракол плоднай бурбалкі. Ва ўлоне маці плод знаходзіцца ў каляплоднай бурбалцы. Гэта такая абалонка, якая запоўнена вадкасцю, якую называюць каляплоднымі водамі. Падчас родаў гэтая бурбалка спрыяе раскрыццю маткі для таго, каб нарадзілася дзіця. І гэта стандартная працэдура, калі гэтую бурбалку пракалваюць у выпадку, калі ў жанчыны слабая радавая дзейнасць, ці пераношаная цяжарнасць, ці яшчэ якія-небудзь адмысловыя паказанні. А праблема ў тым, што ў Аксаны не было ніякіх прыкмет слабай радавой дзейнасці. У яе ўсё адбывалася нармальна, натуральна і своечасова. І актывісткі ў сферы рэпрадуктыўных правоў кажуць, што такая з'ява, калі лекары і лекаркі фарсуюць працэс родаў, яна вельмі распаўсюджаная на, божа даруй, пасля савецкай прасторы. І гэта адна з прыкмет акушэрскага гвалту. Пачалі выцікаць воды, і пачались такія дзікія схваткі. Ты не можаш быць у трусах, табе даюць некую гнучку, і ты так ходзіш, як качка. Тебе ўсё цячэ, вельмі страшна, вельмі больно. Ты там кажаш, завёш кожныя там пару секунд медсестру, і кажаш, я нараджаю, а она говорит, ну, типу, не, ты зразумееш, калі ты нараджаеш. А як я зразумею, калі гэта першы раз? І мне было страшна. Вось, я была ў гэтым пакоі адна, таму што медсестра заўсёды выходзіла, і яе не было. Яна там прыходзіла раз там у паўгадзіны паглядзець, і ўсё за мной нармальна. А я так крычала. Потом я зразумела, што вось схваткі гэтыя, гэта не самае балючае, што можа быць з табой. Таму што далей пачынаюцца потугі. Пэўна, мне было чуваць паўсюль. Мне так было балюча. Што яшчэ Аксана ўспамінае, акрамя дзікага болю? Даўжэзны шпітальны калідор. Калідор ад предродавага пакою да радавой вельмі далёкі. То бок цябе вядуць ужо на крэсла нараджаць, калі дзіцё там паказвае ўжо галовку. І мне так стала страшна, тыпу, яна мне кажа, ну ўсё, зараз можам ісці. А я адчуваю, што нешта ўжо падпірае, і яна такая, гэта галовка малыша, трэба ісці павольна, нідзе не зачапіць, як бы это, і ты ідзеш па такому дліннаму каридору. І мне так страшна, што зараз я нараджу на потым или яшчэ штосьці, ну, тому што ніхто нічога табе не паясняе. Тыпу, ідзі, і ўсё, і ты ідзеш. Залазь на крэсла, але так, вось так, каб не зачапіць дзіцё. Я такая, як гэта зрабіць? Таму што я ўжо перажываю, што я там задушу нагамі, штосьці там не так зраблю. Памятаю, што я легла на крэсла, неяк мяне там усадзілі, калі мне было шмат людзей. Я 3 разы патужылася, і я нарадзіла дзіцё. Калі я нарадзіла, пачула, як заплакала моя дачка, калі мне яе палажылі на грудзі, я так разрыдалась, і гэта было такое відэа шчасця. Адразу забылася ўся боль, якая была, адразу забылася вось все дрэннае, і толькі ты вось у міг, ты жывеш вось гэтым мігам, калі тебе паклалі дзіцёнка, а яна такая ўся сіняя, і ўся такая страшная. Яна ляжыць у тебе на грудзі, гэта твоё дзіцё, твоя дачка. Ну і вось тады мне сказалі, тыпу, вось, якая ця красивая дзяўчынка, а ты яе там, ну, заберешь? А я такая, конечно, говорю, это же моя дочка, ну вы что, типа. Аксана лічыць, што адносна лёгка перанесла працэс родаў, хаця прызнаецца, што паўтараць яго ніколі б не захацела. Аднак кажа, што ў яе сітуацыі ёй бракавала ведаў і падтрымкі з боку медперсанала. Хаця яна была непаўнагадовая, напрыклад, ні пра якую псіхалагіню ці ўвогуле кагосьці, хто падтрымлівала б Аксану, гаворка не ішла. Што, на думку Аксаны, можна было б зрабіць на дзяржаўным узроўні, каб дзяўчынам, якія апынуліся ў аналагічнай сітуацыі, было прасцей. І не толькі ў Беларусі. Ва ўсіх краінах ёсць такое, што дзяўчына цяжарняя да 18 гадоў яна нараджае. І мусіць быць нейкая праграма для такіх дзяўчынак, якіх будуць, напрыклад, як я праходзіла курсы маладой мамы, мне сказалі, а ты прыйдзі проста там у гэты кабінет, паставіш подпіс у картачкі, што ты іх прайшла і ўсё. І так у радзільні Аксана прабыла тыдзень. Пеленаць дачку яе навучыла нянечка, а мыць і пераапранаць дзяцей Аксана ўжо ўмела, бо даглядала малых братоў. Пасля родаў Аксана ўвогуле даволі хутка ачуняла, пачала хадзіць, а праз тыдзень ужо дала рады выпраміць спіну. Так, для несвядомых людзей гэта можа быць шокам, але пасля родаў жанчыне часта трэба вельмі шмат часу і спецыялізаваная дапамога, каб аднавіцца. Якія ўнутраныя змены з табой адбыліся пасля таго, як ты стала маці? Спачатку мяне вельмі хвалявала тое, што маё цела памянялася. Калі я нарадзіла, я вельмі хутка скінула вагу, вельмі хутка у мяне сышоў жывот, але ў мяне была вельмі вялікая грудзь, бо было шмат малака, я карміла грудзю недоўга, 2 месяцы, потым мне трэба было ісці ў школу.
і я мусіла кідаць, прырываць кармленне груддю, хаця я не хацела. Мне тады яшчэ ніхто не то што не распавядаў, ведаеш, не было такога, каб мы думалі, што вось малако можна замарозіць, дагаварыцца, каб у школе выдзелілі цябе нейкі пакой, дзе ты можаш сцэджвацца. Такога не было. Вось, таму я мусіла прырываць. Гэта было вельмі балюча, перавязвалі мне грудзь і давалі лекі, і гэта было цяжка. Я вельмі схуднула пасля родаў, я стала нават худзее, чым была до родаў, і ў мяне засталася вялікая грудь. Калі я была на фізкультуре, я прыгала на скакалкі, все на мяне глядзелі, таму што я падпрыгвала, і грудзі мои падпрыгвалі. Мне было неёмка. Калі ў мяне прапала малако, грудь упала. І гэта быў мой такі вельмі комплекс, як так. У маёй мамы пасля 5 дзяцей грудь абвісла, у мяне тут пасля 1 дзіцёнка. І гэта было цяжка. Аксана лічыць, што ў яе была пасляродавая дэпрэсія. Яна з аднаго боку была вельмі шчасліва, бо ў яе нарадзілася Лерачка, а з іншага боку абсалютна не магла прыняць сваё цела, у яе пачаліся праблемы з харчаваннем, і яна схудзела да таго, што моцна пачалі выдавацца робры. Акрамя таго, ёй падавалася, што яна самотная ў гэтым свеце, і яе ніхто ніколі не зразумее. Як усё ж такі ты дала рады з гэтым псіхічным станам? Просто ён прайшоў праз нейкі час? Просто займалася дзіцём, школай, і просто жыла вось у гэтым стане. Мне здаецца, што я у стане стрэсу я жыла амаль усё сваё жыццё і дагэтуль жыву. На той момант я гэтага не разумела. Зараз я гэта разумею, я з гэтым неяк змагаюсь. Тады я не змагалась. Тады было так, што ведаеш, як я пачала са сваім мужам жыць. Мяне муж забіраў з роддома. На той момант ён ужо быў муж, таму што мы распісались. Па дарозе ён казаў, што тыпу, ты куды едзеш? Да мяне или дадому? Я такая, дадому. Куды да цябе? Ён мне пісаў, мог там пісаць раз у нейкі час, там як там малая, мог прыйти там паглядзець на яе і пайсці. Выдатны бацька просто. А потым прыехала свекроў, хачу внучку сваю пабачыць, там тое сёе. Я выйшла, она мне посадила в машину, мы поехали до их дому, и она такая, все, заставайтесь тут. У тебя мусить быть семья. Вы расписанные, у вас дитё, все. А я разумею, что ни он не хочет, ни я гэтага не хочу, и нас просто кинули там у один покой, и все, и заставайтесь. И свекровь так само жила с нами у квартиры за свекром, двухпокоёвка, с былым своим мужем, цапаемся, он там уходит, он не бывает ночами, он приходит пьяный, кажет, это не моё дитё, он не хочет до яе ночью вставать, и такие речи происходят. У нейкі момант свякроў і свёкур Аксаны заявілі, што яны перашкаджаюць маладой сям'і і з'ехалі. А тым часам муж Аксаны уладкаваўся на працу ў Маскву, і Аксана фактычна засталася з дзіцём сам-насам у двухпакаёўцы. Пры гэтым з 3-го месяца жыцця Леры Аксана пайшла ў школу. І пакуль яна была на уроках, з Лерай сядзелі бабулі, а потым Аксана прыходзіла і зноў заставалася адзін на адзін з малой дачкой і сваёй дэпрэсіяй. І ў гэты перыяд у Аксаны абсалютна не было ані часу, ані сіл рыхтаваць урокі, гатаваць ежу. Да таго ж па начах яна амаль не спала, бо Лера, як і ўсе малыя дзеці, часта прачыналася. Не было опцыі, каб ты там пайшла, не ведаю, на індывідуальнае навучанне, штосьці такое? Зацяжарніла ў 9 класе, радзіла летам, і вось 10 клас мне трэба ісці, а каб пайсці ў 10 клас, трэба пайсці напісаць заяву. Я падыходжу да дырэктара, дырэктар кажа, што ты хочаш ісці ў 10 клас? І што ты на переменах будешь бегать? Ребенка грудью кормить? Вот если ты не будешь бегать, если ты там будешь посещать, то иди. И он потом такой, может 2 месяца дома посидеть, мол. А дальше вот в школу и без прогулов. А я спала на уроках. Часто так было, что я спала на уроках так, потому что я была невыспанная. А як ты вучылася пры гэтым? Нормально. У меня не было двоек. Мне якраз таки, я потянулася по учебе. Я не робила домашние задания. Калі штось там писать, я приходила в школе на пераменки, які заўсёды дзеці робяць, писала. На уроках просто слухала, и все. И я выправила свой аттестат. Там средний балл 7,8, 10, вось такі. І гэта не тое, што мне там завышалі проста, я вучылася. Неспадзявана галоўнай падтрымкай у гэты перыяд для Аксаны сталі яе аднакласнікі і аднакласніцы. Калі яна ўпершыню пасля родаў прыйшла ў школу, яе сустрэлі з падарункамі для яе, маладой маці, і для нованароджанай. Я магла гуляць з каляскай, са сваімі аднакласнікамі па вуліцы, і гэта было нармальна. Мне не хапала падтрымкі дзесьці ў пэўны момант, таму што я разумела, што адчуваю сябе старэйшай за іх, разумнейшай за іх у нейкім чынам, што яны такія дзеці, а я ўжо такая дарослая, такая цёця, сваімі адказнасцямі, са сваімі ўжо нейкімі новымі прынцыпамі жыцця, а яны вось такія яшчэ малыя засталіся. Але я думала, што ўсім будзе сорамна са мной хадзіць, там гуляць. Не, бралі каляску, вадзілі, і дзіцё маё за руку вадзілі, і я таксама стала адчуваць сябе, што гэта ўвогуле нармалёва. Пасля школы Аксана паступіла
паступіла ў каледж на завочнае навучанне, а яшчэ развялася з мужам. З адукацыяй у Аксаны не атрымалася. У выніку Аксана адвучылася толькі 1 год, бо яна з самага пачатку працавала, і атрымлівалася, што навучанне каштуе ёй занадта дорага. Як яна цяпер кажа, шкадуе, што не дала рады атрымаць нармальную адукацыю і ўсё яшчэ не мае магчымасці зрабіць гэта, бо мусіць працаваць і ўтрымліваць сябе і Лерку. Дык вось першая праца, якую знайшла Аксана, была на тым самым кансервным заводзе, які я ўзгадала на пачатку. Шматлікія закускі і нават сокі. Здалёк, мяркуючы па яркіх даўгаватых слоіках, здаецца, што рэкламуюць замежную кансервацыю. Гэта было папулярнае месца сярод школьнікаў і школьніц, якія хацелі падпрацаваць на вакацыях. Я першы дзень прыйшла, там смена 12 ці колькі-то там гадзінаў і больш. Адзін перерыв на абед, попаліць, калі ты зможаш вцекці, тебе ніхто там не пабачыць, ты можаш попаліць. І ты стаіш на нагах весь дзень на ленце і засоваеш там агуркі банку, или там соль в банку закидываешь, или банкі мыеш. Ну, карацей, вельмі цяжкая праца. Я першы дзень, я прыйшла з працы, я просто плакала, я упала, я не памылась, нічога, я заснула. Ну, мне так усё балела, ногі, усё. Ну, карацей, і ад быў. Пасля 2 тыдняў такой працы Аксана моцна захварэла, звольнілася і паабяцала самой сабе, што ніколі больш не будзе працаваць на заводзе. Аксана працавала афіцыянткай, працавала ў краме, у банку. Потым, калі ў яе з'явілася пэўная сума адкладзеных грошай, яна вырашыла, што варта адкрываць сваю справу. Так яна пачала вучыцца манікюру. Я навучылась рабіць пазногці, зараз у Варшаве я гэтым зарабляю. Я вельмі рада, што я калісьці навучылась гэтаму, таму што пазногці гэта тое, што я у любой краіне, дзе бы я не знаходзілася, каб не ісці на завод працаваць, магу рабіць пазногці. Але ў той момант, калі у Аксаны пакрасе наладжвалася прафесійнае жыццё, раптам усплыла гісторыя, якая з ёй адбылася ў 13 год. Тады яна толькі пачала сябраваць з кампаніяй адвязных дзяўчынак, з якімі яны пілі піва і палілі ў доме культуры. І гэтыя дзяўчынкі аднойчы запрасілі яе на вячорку ў кагосьці на хаце. Трыгер-ворнінг, сексуалізаваны гвалт. Я паехала, і мяне згвалтавалі. А потым мне сказалі, што гэта быў не гвалт, як бы ты сама хацела, як гэта зазвычай бывае, а чалавек, які гэта зрабіў, гэта быў такі крымінальны хлопец, які некалькі разоў сидзеў, я гэтага не ведала. І ведаеш, я яго баялася, яго, в прынцыпе, все баяліся. Памятаю, што пасля гэтага я распавяла сваёй адной сяброўкі пра тое, што мне згвалтавалі. Яна такая, так, как страшна гэта ўсё. А на наступны дзень зналі ўжо ўсе. І казалі, што я прастытутка, я далась в 13 гадоў. Вось, і пасля гэтага я зразумела, што нікому нічога распавядаць нельга. І да, напэўна, гэта я сама. І вось, ведаеш, мне псіхалагічна зламалі. Вось. І потым так атрымалася, што я гэтага чалавека сустрэла праз шмат гадоў. Я пачала абсяцца са сваім бацькам і казала, што гэта яго сябар. Аднойчы Аксана прыйшла да таты, з якім толькі пачала наладжваць стасункі, і сустрэла таго самага чалавека. Ён таксама яе памятаў. Раптам гэты аўтар гвалту пачаў намагацца ўступіць з Аксанай у рамантычныя стасункі. І ў чарговы раз, калі Аксана наведвала бацьку, адбылося вось што. Бацька заснуў п'яны, карацей, мяне зноў згвалтавалі. А потом чалавек просто прынудзіў, што, мол, усё, ты цяпер будзеш са мной сустракаць, ты будзеш са мной жыць. І неяк так я кажу, настолькі была зламаная псіхалагічна, і тут я вось толькі развілась з мужам, і з мамай я пасварылася, і яна не хацела, каб я з ёй жыла, нешта у нас была такая сварка вялікая, так усё адно к аднаму сышлося, і я яго спужалася, і бацька мой насідаў, а ён просто падышоў, сказаў бацькі, вось мы пераспалі, хочу жыць з Аксанай, і бацька такой, да. Перш чым Аксана працягне расказваць, я мушу сказаць, што трыгер-ворнінг хатні гвалт, вельмі жорсткі хатні гвалт. Ён забірае мяне, забірае маё дзіцё, і тыдзень мяне не адпускае са сваёй кватэры, просто не адпускае, я не магу уйсці. Калі я пабачыла, колькі гвалту да мяне происходит, я свою дочку отправила до мамы, и она периодично жила там. Калі было все нормально, она жила со мной, калі было ненормально, она жила з мамай. І гэта быў вельмі такі цяжкі момант. Я пражыла так 8 месяцаў, змагла ад гэтага ўсяго ўйсці, а было вельмі цяжка. Я думала, што мяне ўб'юць. Некалькі разоў мяне збівалі да такой степені, што прыязджала хуткая дапамога, каб мяне ўратаваць. Пасля сыходу гэты аўтар аб'юзу працягваў пераследаваць Аксану, а ў Аксаны тым часам пачаліся панічныя атакі і жудасныя мігрэні. Яна паехала ў Пінск да лекаркі, і лекарка патлумачыла, што гэта ПТСР, і параіла змяніць абстаноўку. Тады Аксана на 8 месяцаў пераехала ў суседні Пінск, крышку працавала там і прыводзіла сябе ў норму. А потым прыехала дадому назад, і ўжо засталася ў Століне.
Цярпець не магла гэты горад. Неяк я настолькі не прыймала яго, што я заўсёды хацела з'ехаць, і з другой стороны я хацела заўсёды яго змяніць. Так мы і прыйшлі к таму, што я пачала займацца актывізмам палітычным, сацыяльным. У 2018 годзе Аксана пачала дапамагаць бясхатнім жывёлам. Пачалося ўсё з таго, што яна знайшла на вуліцы пабітага ката і аднесла да ветэрынара. Але ж яна разумела, што адна дапамагчы ўсім катам і сабакам Століна не дасць рады. А падчас свайго жыцця ў Пінску Аксана ўжо пазнаёмілася з актывістамі і актывісткамі, якія рабілі свае сацыяльныя справы. Дарэчы, тады платформай для аб'яднання людзей, якім баліць адна і тая ж тэма, былі групы ВКонтакте. Неяк такое асазнанне да мне прыйшло, што хто, калі не я, будзе гэтым займацца. Я создала групу паддержки бездомным животным города Століна. Я пачала посціць нейкія там душраздзіраючыя пасты. Праз дапамогу коцікам і сабачкам Аксана абрасла цэлай сеткай сувязяў. Валанцёры і валанцёрак, якія таксама дапамагалі жывёлам, і яшчэ яна знайшла файнага ветэрынара. Хаця ў Століне пра Аксану хадзілі чуткі, маўляў, яна нейкая хворая, навошта яна гэтым займаецца, што і да тых катоў. У Аксаны ў хаце перажыла шмат коцікаў і сабачак. І хаця зараз Аксана, вядома, не займаецца гэтую справаю, справа працягвае жыць праз тую сетку кантактаў, якую Аксана стварыла. А ў палітычны актывізм Аксана патрапіла ў 19 годзе і таксама праз дапамогу жывёлам. У кантакце яе суполку знайшоў хлопец з Мінску, і яго вельмі ўразіла тое, што Аксана робіць. Яны пазнаёміліся, а хлопец той аказаўся анархістам і актывістам. І тут для Аксаны раптам адкрыўся новы свет. Як яна сама кажа, да гэтага яна жыла сваім маленькім жыццём, і ёй падавалася, што ўся палітыка адбываецца недзе там, далёка, у Мінску. А тут раптам Аксана шмат чаго даведалася пра тое, што адбываецца па ўсёй Беларусі, і, напрыклад, пра тое, што ў Беларусі ёсць палітвязні. Тады ў Беларусі іх было 6. Я, як вельмі эмпатычная такая дзяўчына, я вельмі ў гэта ўсё ўклінілась, пачала данаціць, я пачала пісаць пісьма, хадзіла, клеіла лістовкі. Мне тады сябар, памятаю, вось гэта быў 19 год, ён кажа: ты хоць не рабі гэта днём. А я, боже, я такія рэчы посціла, я усе свае думкі, боже, вось калі ў мяне гарыць, все, я пишу, раблю, і я чалавек эмоцыя. Цяпер Аксана здзіўляецца, як яе не затрымалі яшчэ ў 2019 годзе. Праблемы ў яе пачаліся толькі пасля выбараў 20-го. Перад выбарамі Аксана ініцыявала збор подпісаў за Святлану Ціханаўскую. І вось тады, калі да яе праходзілі людзі, ставілі подпісы, Аксана ўрэшце адчула, што гэта не з ёй нешта не так, а ў яе шмат аднадумцаў, проста ўсім страшна. А цяпер, увага, трыгер-ворнінг, міліцэйскі гвалт. 11 жніўня мяне затрымалі пасля выбараў. Я была наблюдательніцай. Я лічу, што я прайшла праз пыткі. Не было фізічнага гвалту, але эмацыйна і так далее, і так далее. То бок Аксане стала блага ў аддзеле міліцыі, аднак хутку яе ніхто не выклікаў. І ўвогуле ніякую дапамогу ёй не аказвалі. Мне судзілі, мне былі вобшукі. Самае цікавае, што ўсе людзі, якія там працавалі, мы ж з маленькага горада, мы все друг друга знаем. Там быў хлопец, напрыклад, які сидзеў у мяне на вобшуку, калісьці прапанаваў мне сустракацца, я яму адказала. Пасля 7 гадзін вобшуку з пагрозамі фізічным гвалтам, абразамі, абяцаннямі пазбавіць Аксану бацькоўскіх правоў, яе ўсё ж не затрымалі. Тады Аксана прыняла рашэнне з'язджаць ва ўкраіну. Я памятаю, што ў гэты дзень я яшчэ ноччу сидзела, моя дачка спала, у мяне кот і кошка, мой сыночак, коцік Афоня, і кошка, і кацяткі у нас былі. Я сижу, глажу іх усіх і плачу, я разумею, што я не хочу з'язджаць. Мы апынуліся ў Кіеве амаль што без грошаў. У меня там был адзін знаёмы, і ўсё. Некаторы час Аксана з маленькай Леркай, якая тады вучылася ў 2 класе, жылі ў аднапакаёўцы ў гэтага сябра. Аксана шукала кватэру, бо ўсім было нязручна жыць у такой абстаноўцы, і з вельмі маленькай колькасцю грошай Аксана знайшла танную кватэру у крымінальным раёне, дзе былі прусакі, вельмі халадно, і не было магчымасці нават нармальна памыцца. Гэта ўсё вельмі ціснула на Аксану псіхалагічна. Чаму яна з добрай кватэры мусіла пераехаць у гэтыя жудасныя ўмовы, зараз хутка шукаць працу, уладкоўваць дзіця ў школу. Але, дзякуючы дзяўчыне сябра Аксаны, яны здолелі атрымаць фінансавую падтрымку. У той перыяд Аксана якраз пачынала займацца журналістыкай, працавала ў рэгіянальным выданні, і таму ёй далі журналісцкую стыпендыю. Ад пачатку Аксане было нават сорамна прымаць гэтую дапамогу, таму што падавалася, што яна не так уж і шмат зрабіла, што ёсць людзі больш вартыя гэтай дапамогі. Але у выніку Аксана прыняла і аплату кватэры,
і страхоўку, і псіхатэрапію. Ну і ўсё пачало наладжвацца. Я працавала як журналістка, я развівалась. Вось, я просто шмат рабіла для таго, каб я магла рэальна сказаць, што я журналістка. А я настолькі чалавек перфекцыяністка, што каб мне прызнацца, што я вось журналістка, мне трэба чагосьці дабіцца ў гэтай сферы. Мне здавалася, што ўсё наладжваецца, але навіны пра вайну, якая будзе, канешне, не давалі жыць спакойна. І я разумела, калі вакруг все кажуць: не, вайны не будзе, я адна была такая рэалістка, якая казала, што будзе. А ў мяне бабуля з Украіны, і яна з горада Жмерынка, і мы з малой за пару тыдняў да вайны я казала, што нам трэба з табой з'ездзіць у Жмерынку, бо я вельмі хачу пабачыць, я там сваё дзяцінства правадзіла, вельмі хачу яе пабачыць. Ложылись мы як-то спаць, і я кажу: там, Лерачка, ну яна ўжо ведала, што можа быць вайна, чуткі пра вайну, тому што ў школе ўсе пра гэта казалі, і чемоданчыкі трывожныя збіралі. І я кажу, ну, слухай, мы мусім з тобой заўтра пайсці купіць прадукты, запасцісь, бо у нас пусты халадзільнік, і трэба такія прадукты, якія можна сразу ўжываць, не гатаваць, і купіць шмат вады. Она такая: зачем? Я говорю: ну, калі пачнецца вайна, чтобы у нас з тобой была ежа, лекі. Кажу: напэўна, мы з тобой не будзем хадзіць у бомбасховішча, тому што трэба было ісці да метро. Кажу: будзем з тобой спаць ваннай. І яна заплакала, і такая: я не хочу, кажа, вайны. Я говорю: ну, я таксама не хочу, але, ну, бачыш. Наступнай раніцай Аксана прачнулася 6:30. Спала яна добра, бо нанач прымала снатворнае, таму і не пачула ні паведамлення ад сяброўкі, якая пісала ёй з 4:00 раніцы, ані выбухаў, праз якія прачнуўся тады амаль увесь Кіеў. Як кажа Аксана, дзіўна, што яны з Лерай тады думалі ўвогуле пра рэчы, а не пра тое, што трэба было хутчэй з'язджаць і ўратоўваць сваё жыццё. Леры было складана пакінуць свае цацкі і гітару, таму Аксана прапанавала спакаваць усе рэчы, забраць іх толькі калі будзе магчымасць. Калі не, то ехаць самым неабходным. У выніку так і давялося зрабіць. Free Belarus Center арганізаваў тады эвакуацыю, і Лера з Аксанай пасля паўдня чакання выправіліся ў бок украінска-польскай мяжы на машыне. Аксана вельмі падрабязна апісвае, як яны чакалі ў бомбасховішчы, як Лера размаўляла са сталымі жанчынамі навокал, як здымала тіктокі і не губляла прысутнасці духу. І хаця Аксана таксама намагалася, як журналістка, фіксаваць усё, што адбывалася навокал, і падыходзіць да гэтага з халоднай галавой, ад пустэчы ў поглядзе людзей у бомбасховішчах яе браў жах. Таксама, як потым у Роўна на вакзале, калі пачалася паветраная трывога. І пакуль я бежала да бомбасховішча, ну, з малой, я спатыкнулася, упала, і ў маёй сумке быў скляной шарик, які Лерка з сабой взяла, і на дзень Святого Валентина падаравала, яна вось взяла як памяць. І ён разбіўся аб маю ногу, ну, я калена разбіла, я упала на гэтае шкло, і в сумке была шапка дачкі і кофта цёплая. Ну і, канешне, яно было ўсё ў шкле, мы гэта выкінулі. Малая засталася без шапкі і без цёплай кофты, проста ў асенняй курткі. Але на той час гэта было ок. У Леры ў гэты час жанчына скрала тэлефон, то бок Лера моя трымала тэлефон у руках, а тая кажа: давай я табе пакладу ў партфель, і ей не паклала. Ну, а малая ж яна плача, як бы ей страшна, яна не да тэлефона ўвогуле. Вось, потым прыйшлі ваенныя і пачалі забіраць усіх людзей, везці ў бомбасховішча, а мы не пайшлі, таму што нас ужо чакала машына, і мы мусілі яе знайсці. Вось, мы знайшлі эту машыну, садзімся, як бы едзем. Воздушная тревога, мы амаль што адні на трасе, страшна, то, што можа прилетець опять-таки ў любой момант. І малая пачынае шукаць тэлефон, пачынае плакаць, кажа: тэлефона няма, украла та цётка. Я такая: ну что там, ну, начинаю ее подтрымливать, як-то она начинает плакать, и такая: ну, мама, ну почему все это происходит именно с нами? Почему все это происходит именно с нами? И она начинает просто: я больше никогда не буду доверять людям. Она просто так зарыдала, и вось фразу, чему гэта бываецца менавіта з намі, яна прогучала раз 10. Аксана з Лерай прыехалі на мяжу і пабачылі вялізную чаргу з машын. Кіроўца не мог заставацца з імі, бо яму б давялося стаяць у гэтай чарзе некалькі сотняў. Таму Аксана і Лера пайшлі да пункта пропуска пешшу, побач з гэтай чаргой. Прайсці трэба было 20 кіламетраў. Разумею, што вельмі моцны вецер, дачка без шапкі, я пачынаю здымаць майкі. Мне было 2 майкі з пагоні, я просто матала на галаву вместо шапкі. Усе гэтыя 20 кіламетраў разам з маці маленькая Лера цягнула торбы, і ад пераўтому яе нават пайшла кроў з носу. Праз увесь дзень дзяўчыны ішлі, не маючы магчымасці нават памыцца і паесці.
Урэшце яны дабраліся да пункта пропуска, дзе таксама была вялізная чарга з матуляў і дзяцей. І мы, карацей, паўначы стаялі. Просто я думала, што мы тут застанемся ўсё на ўсё жыццё, тому што дзіцё замерзае, дзіцё хоча спаць, піць, есць. Яна просто настолькі змерзла, што я зняла там кофту і надзела яе паверх курткі. Я сама засталася ў піжамным ліфчыкі таком і таксама ў асенняй куртцы. Нас там першы раз не прапускаюць, тому што вось мы ўжо на чарге, каб прайсці мяжу. Праз нас прабіваюцца людзі, па нас бегуць з гэтымі чемаданамі, і то бок нас уже не пускаюць, тому што пускаюць па 20 чалавек. І такой першы раз, другі раз, трэці раз. Я потым не вытрымала, калі зноў так адбылося. Перад намі зачыняецца гэты шлагбаум. Я пачынаю кричаць, расцёгваю куртку, просто вось так показываю, что в чем я стою в лифчик. Ну, мы, кажу, ехали с Киева, каб здесь сдохнуть от холода. Вы хотите, чтобы мы тут засталіся, ну, назаўсёды? И он такой глядит, я кажу, поглядите, у меня дитя у кофте стоит. Он на нас глядит и такой, идите. Как только мы пришли к этой шлагбаум и апынуліся з людьми, которые таксама там ужо ёсць, которые уратавались, яны пачалі прапановваць там хтосьці пледзік, хтосьці там, может, шапку, может, яшчэ штосьці. Вось мы прыйшлі мяжу, мы апынуліся в Польшчы, мы паехалі да Сашкі. Пакуль Лера з Аксанай ішлі да мяжы, тэлефоны іх відавочна разрадзіліся. Зарадзіць не было дзе, а ў Аксаны быў запісаны на паперцы адрас Сашы. Дзяўчына, з якой яны былі знаёмыя толькі праз Інстаграм і якая жыла ў Варшаве. І ўсё. У выніку іх падвезлі да Варшавы, Лера з Аксанай апынуліся ў Сашы і некаторы час жылі ў яе. А потым Аксана знайшла кватэру. А каб яе аплочваць, зразумела, патрэбныя былі грошы. Першы час Аксана падпрацоўвала ў беларускіх медыа, НКА, але гэта былі толькі падпрацоўкі. Кароткатэрміновыя і якія не прыносілі вялікіх грошай. Каб гадаваць Лерку, зразумела, патрэбны быў нейкі стабільны прыбытак. Тады Аксана пачала працаваць у салоне прыгажосці майстрыцы па манікюры. Дагэтуль Аксана займаецца манікюрам, толькі цяпер ужо працуе на сябе. Рашэнне пайсці з журналістыкі далося Аксане няпроста. Яна вельмі полюбіла гэтую справу, ёй падабалася развівацца ў гэтым напрамку, рабіць свае праекты, але цяпер у яе няма часу ні на што, акрамя працы і дачкі. Урэшце Аксана прыняла тое, што журналістыкай яна пакуль займацца не можа. А зараз я разумею, што самае галоўнае гэта я, моя дачка, каб нам было што есці, каб нам было дзе жыць і каб лічыцца, тому што усе хварэюць. Зараз я ратую сябе і сваю дачку. Як увогуле у вас змяніліся стасункі з дачкой праз эміграцыю? Нам цяжкавата, тому што мы 24/7 разам побач. У Беларусі было так, што, канешне, я асноўны чалавек, якая яе даглядае, але яна магла паехаць на цэлае лета да бабулі ў вёску. Яна магла на выходныя паехаць да свайго бацькі или да маёй маці. Мы адпачывалі друг ад друга. А тут, яна нікуды не можа паехаць без мяне, я нікуды не магу без яе паехаць. І мы 24/7. Добра, што ў нас ёсць кватэра, у якой 2 пакоі, але няма ніякіх межаў, яны сцёрлись, і няма асабістага прастранства ўжо. Яшчэ ёсць цяжкасці такія, што я заўсёды працую, а яна адчувае сябе непатрэбнай, тому што мамы заўсёды дома няма, ёй вельмі хутка давялося быць такой самастойнай дзяўчынкай, якая ходзіць сама ў школу, прыходзіць да школы, ідзе там на радлёнку, гатуе ежу. Ей, праўда, вельмі цяжка даецца, тому што ей хочацца, каб яшчэ мама была побач. Усё ж Аксана лічыць, што для Леры другая міграцыя даецца больш цяжка, чым для яе самой. Ва Ўкраіне Лера хутка адаптавалася да школы і знайшла сябровак, а ў польскай школе ўсё іначай. Гэтая школа не інтэграцыйная, і з Леры патрабуюць тое, што патрабуюць ад яе аднакласнікаў і аднакласніц з Польшчы. І знайсці новых сябровак Лера таксама пакуль не дае рады. Ёсць такое, што, вось як ты сказала пра невялікую розніцу ва ўзросце, што вы зараз больш сяброўкі, чым маці з дачкой, ці не? Але ведаеш, я так думала, што так будзе, і нейкі час так і было, пакуль ёй не стукнула там 9-10 гадоў, таму што гэта такі ўзрост, калі пачынаецца пубертат. Я думала, што у нас будуць вельмі такія даверыцельныя адносіны, я да гэтага ішла, што буду такой сяброўкай, але ўсё адно ёсць ад радзіцелей нейкія тайны, ёсць рэчы, якія дзеці не хочуць распавядаць. Заўсёды ёсць перыяды, калі радзіцелі раздражняюць, гармоны скачуць, і яна як агалёны правадочак, зараз яна плаче, праз 3 хвіліны яна крычыць, праз 5 яна смяецца, і мне гэта ўсё трэба таксама з ёй перажываць. А ты сябе помніш у гэтым узросце? Так, я себе помню, было, мне з Лерай лягчэй, напэўна, чым было з маёй маці са мной. Всё потому, што я з Лерай больш размаўляю, і ў мяне больш такія, ведаеш, цёплыя адносіны з ёй.
Калі-небудзь глядзела шоу «Цяжарную 16»? Я заўсёды гляджу. Я паважаю гэтых дзяўчынак, тому што я іх разумею. 15 гадоў ты дзіцё, і 16 гадоў ты дзіцё, і 17, і часамі 18, і я зараз мне 26. Часамі я адчуваю сябе як дзіцё, і мне вельмі шкада ўсіх дзяўчынак, якія зацяжарнілі вельмі рана. Але ёсць і плюсы тут. Польшчы, дарэчы, так не было ні ў Беларусі, ні ва Ўкраіне. У Польшы ўсе восхищаюцца тым, што мне 26, маёй дачке 10, што я так рана нарадзіла. В школе все дети такие: не может быть, что твоей маме 26. Потом меня бачат, такие: это твоя сестра, это не мама. И моя дочка вельмі ганарыцца тым, што я такая маладая, што ўсе дзеці такія: вау, у тебя классная мама, то сёе. Больш такога негатыўнага я адчувала ў Беларусі, ва Ўкраіне, в Польшы не. Я вельмі рада. Зараз я мею нейкіх там сябровак, знаёмых, якія нараджаюць 25-26. Зараз я ў гэтым узросце, напрыклад, калі б нарадзіла дзіцё, я б здурэла. Не спаць ноч, што? У меня няма сілы, я не магу. У меня вось ужо стаіць напаміналка, будильник такой, у 22:00 напісана «пора спаць». І ў гэты час, калі мне 26 гадоў, маёй дачке 10, мне будзе 30, ей будзе 15. Ну, ці гэта не чуда, не? Вось калі я там вельмі шкадавала, што я не вывучылася дзе-то, я чагосьці не дасцігла, я разумею, што ў мяне яшчэ гэта ўсё наперадзе. Пакрысе мы з Аксанай падыходзім да канца сённяшняга эпізоду. І напрыканцы я запытваюся, якія высновы мая сённяшняя гераіня зрабіла для сябе за гэтыя 3 няпростыя гады. За 3 гады эміграцыі? Ну, жыць сягоння, цэніць тое, што ў цябе ёсць, казаць тое, што ты хочаш сказаць зараз, абараняць свае межы, пачынаць любіць сябе зараз, шкадаваць сябе і в першую чаргу думаць пра сябе. Мы ўсе класныя мамы, мы робім так, як мы зараз можам, і што мы робім усё магчымае. Канешне, дзіця гэта самае галоўнае, што ў нас ёсць, але яшчэ галоўнейшае гэта мы самі. І як мне казала моя самая любімая псіхалагіня, спачатку кушае мама, а далей кушае дзіцё. І вось калі ты будзеш накормленая, твоё дзіцё таксама будзе накормленае. Гэта была гісторыя Аксаны. Гісторыя, на мой погляд, неймаверна моцнай жанчыны, пяшчотнай маці і адказнай грамадзянкі. Калі вам спадабаўся гэты выпуск, стаўце лайкі ў тым прыкладанні, дзе вы слухаеце гэты падкаст, падпісвайцеся на яго, каб не прапусціць новыя гісторыі, і таксама падпісвайцеся на інстаграм арганізацыі іншыя. Пачуемся!